Каб зразумець, якім чынам беларусы бралі ўдзел у варшаўскім паўстанні, як яны ўвогуле апынуліся ў гэты час у Варшаве, трэба звярнуцца да невялічкай перадгісторыі. Рэч у тым, што польская сталіца ніколі не была чужой беларусам. У той ці іншы час яны прысутнічалі на вось гэтым гарадскім варшаўскім краявідзе. Напрыклад, у міжваенны час беларуская супольнасць Варшавы складала недзе каля тысячы жыхароў. Гэта па такіх заніжаных падліках. Калі пачалася другая сусветная вайна, то колькасць беларусаў у польскай сталіцы імкліва павялічылася. В першую чаргу павялічылася пад уплывам польскіх ваеннапалонных беларускай нацыянальнасці, якія апынуліся ў выніку кампаніі 1939 года ў нямецкай няволі. І вось частка з іх потым была вызвалена з лагероў і пасялілася менавіта у Варшаве альбо ў ваколіцах Варшавы. На пачатку другой сусветнай вайны у Варшаве існавалі нават розныя такія арганізацыйныя структуры грамадскага і культурнага, нават рэлігійнага характару. Напрыклад, існавала беларуская школка пачатковая. Існавалі дзве парафіі, адна праваслаўная, другая рыма-каталіцкая. Пры праваслаўнай парафіі дзейнічала брацтва, якое выдавала літаратуру рэлігійнага зместу. У асноўным гэта былі малітоўнікі. Такім чынам, в сталіцы прысутнасць беларусаў была заўважаная. Калі пачалося 1 жніўня 1944 году варшаўскае паўстанне, то лёс вось гэтых варшаўскіх беларусаў склаўся па-рознаму. Тыя арганізацыйныя структуры, якія існавалі раней, яны фактычна сваю дзейнасць спынілі. Частка варшаўскіх беларусаў пакінула горад адразу пасля таго, як паўстанне пачалося. Адны эвакуаваліся на захад, іншыя паехалі на ўсход. Але ўсё ж такі значная частка працягвала заставацца ў горадзе, і вось яны знаходзіліся ў горадзе на працягу гэтых 2 месяцаў, калі у Варшаве адбывалася паўстанне, калі адбываліся баявыя дзеянні. І ў сувязі з гэтым не павінна нас здзіўляць тое, што частка беларусаў удзельнічала непасрэдна альбо ўскосна у варшаўскім паўстанні. Мы ведаем тых, якія бралі удзел у гераічным змаганні з гітлераўцамі на вуліцах польскай сталіцы, і тых, хто таксама загінуў падчас гэтых баявых дзеянняў. Напрыклад, я б тут у якасці прыклада узгадаў дзяцей вядомага беларускага нацыянальнага дзеяча, аднаго з бацькоў беларускага адраджэння Вацлава Іваноўскага. Дык вось сыны Іваноўскага ў гэты час якраз такі жылі ў Варшаве, бралі ўдзел у варшаўскім паўстанні і загінулі. Сярод іх быў старэйшы сын Вацлава Іваноўскага, таксама Вацлаў, які загінуў на барыкадах варшаўскага паўстання. Акрамя таго, мы ведаем, што у баях з гітлераўцамі у часе паўстання бралі ўдзел некаторыя выхаванкі і настаўнікі беларускай пачатковай школкі, якая, вось, як я ўжо сказаў, існавала і спыніла сваю дзейнасць напярэдадні пачатку паўстання. Напрыклад, настаўніцы гэтай школкі Сафія Дабрынская і Клеапатра Паўлоўская бралі ўдзел у варшаўскім паўстанні. Яны раней былі звязаныя з польскім незалежніцкім падполлем. Ну і калі пачалося паўстанне, то як дзейныя сябры гэтага падполля далучыліся, безумоўна, да узброенага змагання. Я сказаў, што бралі ўдзел беларусы ў баявых дзеяннях, і, канешне ж, нельга было б у гэтым кантэксце не згадаць пра удзел у варшаўскім паўстанні
у абароне польскай сталіцы жаўнерамі стаўпецкага згрупавання арміі краёвай. Гэта быў такі даволі унікальны выпадак, калі вайсковая адзінка, якая дзейнічала раней на тэрыторыі заходняй Беларусі, у ваколіцах Налібоцкай пушчы, яны прайшлі маршам у бок Варшавы і паспелі яшчэ паўдзельнічаць у баях з нямецкімі войскамі. Гэта было такое згрупаванне, фактычна батальён пад камандаваннем Адольфа Пільха. І у шэрагах гэтага батальёну таксама знаходзіліся беларусы. Паводле дадзеных, паводле звестак камандавання арміі краёвай, нават да 30, а нават 40% асабовага складу гэтага згрупавання складалі менавіта беларусы. Цяжка нам зараз праз адсутнасць адпаведных крыніц удакладніць гэту лічбу. Цяжка яе нейкім чынам зверыфікаваць, але нельга яе ігнараваць і, безумоўна, фактам з'яўляецца тое, што беларусы у складзе гэтага фармавання былі, а паколькі яны былі, то таксама нельга выключыць таго, што яны і удзельнічалі ў баях на вуліцах польскай сталіцы, напрыклад, у раёне Жалібожа, бралі ўдзел у змаганні. Першапачаткова планавалася, што аддзел Пільха возьме ўдзел у аперацыі «Вострая брама». Я нагадаю, што гэта была аперацыя, якая прадугледжвала заняцце Вільні да надыходу Чырвонай арміі. Але гэта аперацыя скончылася фіяскам. Пільх, яго аддзел задалёка знаходзіўся, яны дзейнічалі на Наваградчыне, таму ён задалёка знаходзіўся ад Вільні. Ён вырашыў у гэтай аперацыі ўдзелу не браць па аб'ектыўных прычынах і своечасова яшчэ выдаў загад сваім жаўнерам рухацца на захад. І тут, безумоўна, трэба памятаць, што гэты шлях ягоны у бок Варшавы, ён адбываўся ва ўмовах наступу Чырвонай арміі. І фактычна немцы і Чырвоная армія тады вялі між сабой змаганне, былі занятыя, так бы мовіць, сваімі справамі, таму гэта паспрыяла таму, што жаўнеры Пільха бяспечна, даволі ўдала дайшлі да ваколіц Варшавы, усталявалі там сувязь з мясцовым камандаваннем і дамагліся таго, каб яны былі уключаныя ў склад тых фармаванняў, якія ўдзельнічалі у баях у Варшаве. Праўда, як партызаны, яны, вядома, гэта быў партызанскі аддзел, які в першую чаргу быў падрыхтаваны да ўзброенага змагання не ў горадзе, толькі ва ўмовах лесу, праўда, дзесьці такой іншым ландшафце. І нялёгка было партызанам змагацца у тых умовах, у якіх яны апынуліся, у гарадскіх умовах. Тады на той час ішлі баі, так, Чырвоная армія наступала, нямецкая армія абаранялася, і фронт быў, ён быў несуцэльны, так, і трэба таксама памятаць пра тое, што партызаны рухаліся не так як дэманстратыўна, праўда, маўляў, мы ідзем, мы крочам, яны гэта рабілі па магчымасці патаемна, так, таму што і адны былі ворагамі, і другія былі ворагамі з іх пункту гледжання. Дасюль мы казалі пра ўдзел беларусаў у збройным змаганні, але трэба сказаць, што падчас паўстання загінула таксама вялікая колькасць цывільнага насельніцтва, і сярод цывільных жыхароў Варшавы таксама вядомы прозвішчы беларусаў. Найбольш такім яскравым прыкладам, альбо адным з найбольш яскравых прыкладаў з'яўляецца постаць Феафана Пратасевіча. Ён быў манахам, ён быў святаром аднаго з варшаўскіх праваслаўных прыходаў. Яго кандыдатура нават разглядалася ў якасці кандыдата на епіскапа. Ён быў беларусам і падчас акупацыі кіраваў мясцовым варшаўскім дзіцячым прытулкам. І вось калі пачаліся баявыя дзеянні, то гітлераўцы знішчылі гэты прытулак, фактычна жыўцом спалілі яго выхаванкаў, і сярод ахвяр
былі не толькі дзеткі, але таксама і вось іхны апякун, іхны кіраўнік, айцец Феафан Пратасевіч, які пахаваны разам са сваімі выхаванкамі на вольскіх варшаўскіх могілках. Калі варшаўскае паўстанне скончылася, то тыя беларусы, якія знаходзіліся тады ў Варшаве, яны падзялілі лёс горада. Мы ведаем, што немцы прымусілі пакінуць горад большую частку насельніцтва, фактычна былі выгнаныя, былі інтэрнаваныя, размешчаныя у асобных лагерах. І сярод гэтых вось людзей таксама былі беларусы, якія прайшлі вось гэты такі гераічны, але таксама і пакутніцкі шлях. Некаторыя з іх, трэба сказаць, што у першыя пасляваенныя гады вярнуліся ў Варшаву. Вось я там пералічваў прозвішчы гэтых беларускіх настаўніц беларускай школкі. Яны перажылі вайну і вярнуліся ў свой горад, але значнай частцы людзей гэта было наканавана гэтаму не здзейсніцца. Так, і кажучы пра варшаўскае паўстанне, кажучы пра гераічнае змаганне польскага народу, перадусім жыхароў сталіцы, тут трэба безумоўна памятаць і пра тых абаронцаў беларусаў, якія таксама поплеч з палякамі бралі ўдзел тады ў змаганні з нямецкімі акупантамі. Такога месца, вось дзе б, не ведаю, было нейкім знакавым менавіта для беларусаў, але ні для каго больш, праўда, то такога месца няма. Але таму што паўстанцы гінулі не паводле нацыянальнай прыкметы, так, гінулі там, дзе яны апынуліся, і там, дзе былі барыкады, там, дзе адбываліся баявыя дзеянні. Я бы вылучыў некалькі месцаў, дзе можна сапраўды знайсці магілы беларускіх удзельнікаў варшаўскага паўстання. Гэта слынныя Павонскі, дзе пахавана вельмі шмат паўстанцаў. І другое месца гэта вось згаданыя раней вольскія праваслаўныя могілкі ў Варшаве, дзе пахаваны таксама цывільныя асобы, якія загінулі, у тым ліку святар Пратасевіч. Падкрэслю, беларус і святар польскай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, які стаў ахвярай гітлераўцаў у гэты час.